Паўторам і хутка кажам: каханне назаўжды. Нібыта лёгка стрымаць абяцанні, калі мы абмяняемся пярсцёнкамі, мы, здаецца, смелымі, але нашы рукі дрыжаць і пацеюць ад страху. І ў паўсядзённым жыцці кожнае маленькае абяцанне здаецца большим у цемры. Мы чапляемся за іх з такой сілай, што забываемся пра ўласную прычыну. Калі мы закахаемся, мы даем абяцанні адзін аднаму, якія цяжка выканаць. Мы губляем пачуццё рэальнасці, пачынаем марыць, кіруемыя палівам кахання. Ці каханне — гэта проста сон? Мы прачынаемся кожны дзень, спрабуючы зразумець, але калі каханне — гэта проста сон, нават у гэтым выпадку я хачу памерці, маючы побач з табой. Мы размаўляем адзін з адным, нібыта ведаем канец, пакуль ён не надыдзе. Мы будуем у сваёй фантазіі асабняк мары на далікатнай зямлі, як папера. Тым не менш я чую твой голас, калі свет знікае пад маімі нагамі. Магчыма, мы гонімся за чымсьці, чым мы не можам валодаць. Але я даю перавагу быць згубленым з табою поўнай ілюзій, чым адчуваць сябе адзінокім пасярод цемры. Мы прачынаемся кожны дзень, спрабуючы зразумець, ці каханне — гэта проста сон. Вялікая ілюзія. Чаму так цяжка кахаць? Але калі каханне — гэта проста сон, я хачу марыць з табой кожны дзень да вечнасці нашых мар.